Шоу Еўрарадыё, студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Сакрэтная інаўгурацыя Александра Лукашэнкі абурыла вялікую колькасць беларусаў і выклікала нечакана рэзкую рэакцыю на захадзе. Шэраг краін на чале з такімі краінамі, як ЗША, Германія, Великабрытанія, не прызналі легітымнасць Лукашэнкі. Віншаванні з нагоды інаўгурацыі даслаў толькі Туркменістан. Што засталося ад заходняга вектару знешняй палітыкі Беларусі? Якія пагрозы і з якога боку нясе такая сітуацыя для нашай краіны? На гэтыя ды іншыя пытанні мы будзем шукаць адказы разам з маім госцем. З намі на сувязі каардынатар праграмы «Знешняя палітыка Беларусі» Савета па міжнародных адносінах «Мінскі дыялог» Дзяніс Мельянцоў. Добрый день, Денис. Добрый день. Денис, мы привыкли, скажем так, калі параўноўваць, як змяняюцца адносіны пасля нейкіх там падзеяў з Захадам, з Еўрасаюзам, мы глядзім, да прыкладу, на 2010 год, і як пасля тады плошчы 2010 было пахаладанне. Ці можна параўноўваць такую адносіны з заходнімі краінамі 2020 і 2010? Чаму ж нельга параўноўваць? Параўнанне – это такі карысны, цікавы інструмент у многіх навуках, які дае нам дадатковую інфармацыю для аналіза. І тут, канешне, ёсць у нас шмат падабенстваў з 10-11 годам, ёсць і розніца. Калі вельмі каротка казаць, то сённяшняе пагаршэнне адносінаў з Захадам, з Еўрапейскім Саюзам у прыватнасці, яно выглядае, што больш глыбейшае, яно больш такое, скажем, эмацыйнае, гледзячы па тых заявах, якія робяцца і з боку Мінска, і з боку еўрапейскіх сталіц. Але калі мы разгледзім тыя нюансы, скажем, такого больш юрыдычнага кшталту, то розніца не такая ўжо вялікая. Я думаю, што мы пазней трошку паглыбімся, напэўна, ў гэтае пытанне. Калі адказваць на ваше тое пытанне, што стала з заходнім вектарам, то, канешне, той нармалізацыі, якая праводзілася афіцыйным Мінскам апошнія, колькі там, больш за 5 гадоў, гэтыя ўсе высілкі, канешне, знішчаныя, але трэба адзначыць, што ні Мінск, ні Еўрасаюз не гатовыя канчаткова паліць масты і знішчаць увогуле ўсе каналы камунікацыі і магчымасці для, прынамсі, дыскусій і размоў з беларускім кіраўніцтвам дзеючым. Але ўсё ж такі, вы кажаце, паглыбім. Давайте і паглыбім адразу гэтае разважанне на гэтую тэму. Ўсё ж такі, мы казалі, адкінулі на далёкі ўзровень, замарозка адносінаў, але наколькі ўсё ж такі вялікая гэта замарозка? Я проста калі браць, для прыкладу, Украіну, кажуць, што ўвогуле з Украінай зараз усе палітычныя кантакты спыненыя. Я размаўляў буквально учора з дэпутатам Верховнай Рады Украіны Алексеем Гончаренко, які выступае за тое, каб увогуле Украіна адклікала пасла з Беларусі. Як вы ацэньваеце? Ці ўвогуле, можа быць, усе каналы камунікацыі не будуць перарубленыя, але што гэта застануцца за каналы, на якім узроўні, наколькі яны сур'ёзныя? Як паказвае знешнепалітычная практыка і практыка ўвогуле міжнародных стасункаў, у тым ліку беларускіх, калі сапраўды ёсць нейкія важныя пытанні, яны вырашаюцца, нягледзячы на тое, ёсць амбасадары, няма амбасадараў, ёсць кантакты высокапалітычнага ўзроўня, ці няма. Тут любімы мой прыклад такі, гэта продаж Беларусі амерыканцам ракет супрацьтанкавых, якая здзейснілася, гэта здзелка якраз падчас таго, як былі санкцыі уведзеныя і дзейнічалі, і падчас такой глыбокай замарозкі адносінаў. Гэта азначае, што у прынцыпе нейкія пытанні, якія сапраўды важныя, яны так і застануцца
дзеючай у сферы дзеючай палітыкі, эканомікі. Напрыклад, што датычыць эканамічнай сферы, то адносіны з Украінай, прынамсі, па выніках нашага маніторынга мінскага барометра паказваюць, што эканамічныя стасункі яны амаль што ніякіх не зазналі зменаў, нягледзячы на тое, што сапраўды палітычныя адносіны яны скатваюцца, ну, не скажу там, што зусім на такое дно, але тым не менш рыторыка, яна такая вельмі вострая і з боку афіцыйнага Мінску, і з боку афіцыйнага Кіева, што, в прынцыпе, даволі дзіўна, таму што і палітычныя адносіны ў нас апошнія гады былі такімі узорна-паказальнымі, і улічваючы такое стратэгічнае і вайсковае становішча Украіны, Беларусь для Кіева вельмі важны партнёр у плане таго, што ім трэба забяспечваць бяспеку паўночнай мяжы, і тут, канешне, такі абрыў палітычных стасункаў, ён не на карысць і не ў інтарэсах Украіны. Ён, канешне, не на карысці Беларусі, таму што рана ці позна эканамічныя стасункі таксама зазнаюць уплыў пагаршэння палітычнага ўзаемадзеяння. Таму, канешне, гэта прыкра за гэтым усім назіраць, і хутчэй за ўсё мы не прайшлі яшчэ гэты самае такое дно пагаршэння адносінаў, але тым не менш, все ж такі краіны суседскія, інтарэсаў, скажем, развязваць нейкі сапраўдны канфлікт паміж Украінай і Беларусю, ну, ён не праглядаецца, таму, хутчэй за ўсё, пасля нейкага такого перыяда замарозкі, я думаю, што ўсё ж такі будуць спробы і з аднаго і з другога боку аднавіць нейкі больш высокі ўзровень ўзаемадзеяння. Дзяніс, зараз трэба проста вам абавязкова выратаваць імідж і свой, і мой, і нашага радыё, бо нас тут абвінавачваюць не ведаю, як тут правильно сказаць, у тым, што мы не разбіраемся у тым, у каго браць інтэрв'ю. І прычына для такога вось у гэтых словах. Дарэчы, яны сапраўды ад вас прагучалі, і мы абяцалі вярнуцца больш падрабязна патлумачыць гэтую сітуацыю. І Настя Май піша: не зусім зразумела, чаму ў юрыдычным плане розніца невялікая з папярэднімі выбарамі. ЕС не прызнаў інаўгурацыю Лукашенка легітымнай. У Беларусі быў такі прэтэндэнт. Вось калі ўсё ж такі, взяць той же самы 2010 год і адносіны пасля плошчы 2010 з Захадам. Была рэзкая рэакцыя Захада, была пахаладанне адносінаў, былі выказванні заклапочанасці і занепакоенасці, але не вот такіх заяў не прызнаем легітымным і гэтак далей не было. Чаму ж розніца невялікая? Ну, я якраз сказаў, што ў такім рытарычным плане якраз такі сітуацыя горшая, таму што сапраўды ў 2011 годзе гаворка ішла пра недэмакратычныя выбары, гаворка ішла пра санкцыі, гаворка ішла пра шматлікія парушэнні, але вось такой формулы, як не прызнаем вынікі выбараў, Еўрапейскі Саюз не ўжываў. Іншая справа, што калі зыходзіць з такой юрыдычна-прававога гледзяшча, то, у прынцыпе, у міжнароднай практыцы легітымнасць нейкага лідара – гэта такое пустое паняцце. Ёсць прызнанне дзяржавы, Беларусь прызнаная як суб'ект міжнароднага права. Еўрапейскія лідары, в прынцыпе, любыя міжнародныя лідары могуць прызнаваць або не прызнаваць дэмакратычнымі, я падкрэсліваю, выбары. Яны не могуць, у прынцыпе, прызнаваць таго ці іншага кіраўніка дзяржавы. Ну, гэта на ўзроўні рыторыкі, канешне, можна заяўляць, але што гэта азначае на практыцы? Параўнаем, напрыклад, з тым жа самым кейсам Венесуэлы. Там, канешне, найшмат была такая горшая сітуацыя, паколькі
Еўрапейскі саюз прызнаў канкурэнта Мадуры Гуайдо якраз такі дзейсным абраным прэзідэнтам. У яго былі доступы у Гуайдо, я маю на ўвазе, быў доступ да фінансаў, замарожаных рахункаў у замежных банках, венесуэльскіх рахункаў і каштоўных папер. Нічога такога у Ціханаўскай няма, і яе не прызнаюць заходнія лідары абраным кіраўніком краіны. Ну і плюс па выніку што атрымалася, што еўрапейскія амбасадары ўсё роўна многія застаюцца у Венесуэле. Амбасадар, я нагадаю, ён акрэдытуецца пры прэзідэнце, то бок уручае свае даверчыя граматы прэзідэнту краіны, і вось гэта ў прынцыпе азначае легітымнасць дэ-факта дзеючага кіраўніка краіны. Гэта азначае, што фактычна той, хто кіруе краінай і мае ўсе паўнамоцтвы і магчымасці, самае галоўнае, прымаць рашэнні, з кім трэба дамаўляцца, ён і прызнаецца вось такім легітымным дэ-факта, неважна, як там да яго ставяцца, як да агрэсара, ці як недэмакратычнага лідара, неяк інакш, але ўсё роўна дамаўляюцца з ім, дамовы падпісваюць з ім, даверчыя граматы уручаюць яму. Вось на прыкладзе больш такого горшага кейса, чым беларускі і венесуэльскі кейс, мы бачым, што сапраўды вось гэта рыторыка пра легітымнасць, нелегітымнасць кіраўніка, ну, яна, канешне, можа быць такой прыгожай у сэнсе нейкага такога палітычнага маўлення, але канкрэтнага сэнса ў сабе яна нясе вельмі мала. Ну вось вы фактычна адказалі на маё пытанне, але ўсё ж таки я хацеў бы, каб вы пашырылі. Вось заявілі колькі ўжо краін пра тое, што яны не прызнаюць легітымным Лукашэнку. І што далей? Гэта чыста такая заява, ну вот для выказаць сваю маральную пазіцыю, і ўсё, далей за гэтым нічога не ідзе? Ніякіх наступстваў? Не, ну чаму ж, наступствы пэўныя, канешне, будуць, і тут паколькі, ну, бярэм там Еўрапейскі саюз, напрыклад, са Злучанымі Штатамі троху складаней і не зусім зразумела. Калі браць рэакцыю еўрапейскіх і асобных краінаў і еўразвяза ў цэлым, то мы бачым, што паколькі яны адстойваюць у знешняй палітыцы свае каштоўнасці, яны так ці інакш прасоўваюць дэмакратыю, ліберальныя каштоўнасці, то натуральна яны не могуць рэагаваць на нейкія такія падзеі антыдэмакратычнага кшталту ў краінах свету. І таму яны прымяняюць не толькі вось рыторыку, пра якую мы ўжо казалі, але таксама і такія пэўныя захады рэпрэсіўнага кшталту, ну, санкцыі яны звычайна называюцца ў міжнароднай практыцы, і тут хутчэй за ўсё і па прыкладзе 2011 года Еўрапейскі саюз ўсё ж такі пераадолее нейкім чынам, я думаю, вета Кіпра і прыме санкцыі супраць, пакуль што гэта такія кропкавыя і адрасныя санкцыі, пакуль што не ідзе гаворкі пра нейкія эканамічныя, якія былі ў 2011 годзе, зноў-такі вяртаючыся да таго перыяда пагаршэння адносінаў. Тады, па-першае, Еўрапейскі саюз на працягу месяца ўжо ўвёў санкцыі супраць больш чым 100 беларускіх чыноўнікаў і таксама супраць беларускіх прадпрыемстваў. Зараз такога не назіраецца, зараз, ну, як усім вядома, абмяркоўваецца нашмат меншая колькасць аб'ектаў, дакладней, такіх санкцыяў, не ідзе гаворка пра эканамічныя санкцыі, але ўсё роўна так ці інакш будуць прыпыненыя тыя праграмы супрацоўніцтва з Беларусю, якія ідуць. Я думаю, што цалкам закрыецца для Беларусі магчымасць удзельнічаць у фінансаваннях і крэдытаванні праз Еўрапейскі інвестыцыйны банк, таксама Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця, што было для Беларусі важным такім падспор'ем, скажем, падчас папярэдняга перыяду нармалізацыі, але зноў-такі, калі казаць пра эфект гэтага ўздзеяння, то я не думаю, што яно будзе для Беларусі катастрафічным, і што яно будзе мець на выхадзе? Яно будзе мець на выхадзе проста больш глыбокае збліжэнне Беларусі з Расіяй. Ну, калі гэтага Еўрапейскі саюз дамагаецца, то, у прынцыпе, то я думаю, што часткова ён будзе паспяховым у гэтым.
Ну, я так думаю, что ўсё ж таки Еўросаюз гэтага не дамагаўся, але вось я чуў такія заявы, что ўсё гэта вот і па выніку пагаршэння адносінаў з захадам гэта быў такі план Крамля і Лубянкі, які вось нарэшце і спрацаваў. Ну, мы шмат тут чуем з розных бакоў пра лялькаводаў і тое, што тут усімі беларусамі маніпулююць. Зараз улады кажуць, што лялькаводы тыя сядзяць, ну, спачатку яны сядзелі ў Літве і Польшчы, зараз уже аказваецца у ЗША, і Сорос на чале з Соросам, але вот некаторыя працягваюць лічыць, што ўсё ж таки на ўсходзе вот вся гэтая сітуацыя была распрацаваная. Вы як лічыце, ўсё ж таки лялькаводы тут задзейнічаны, чый план спрацаваў? Я думаю, что, ну, я перакананы, скажем так. Зараз, конечно, у нас не тэма менавіта з гэта расійскага ўплыву, гэта насамрэч такая вялікая тэма, як-небудзь напишу пра гэта, або нейкі тэкст, або, можа быць, асобна пра гэта пагаворым. Я ўсё ж таки перакананы, што Расія адыграла ў гэтым значную роль у тым, што адбылося ў Беларусі і да выбараў, і падчас выбараў, і пасля выбараў. Але тут нельга, канешне, перабольшваць такую здольнасць Крамля распрацоўваць вельмі тонкія разгалінаваныя сцэнары. Тут, канешне, сыгралі вельмі шмат розных фактараў, і ў тым ліку такія грунтоўныя пралікі самих беларускіх уладаў, якія дапусцілі, па-першае, і рост такой вельмі сур'ёзны рост незадаволенасці. Было шмат пралікаў і з тым жа самым інфармацыйнай палітыкай па каранавірусе, і яшчэ раней быў рост незадаволенасці што да закона пра туніяцаў і шмат чаго іншае, якое ўрэшце рэшт прывяло да значнага падзення рэйтынга самого прэзідэнта і, адпаведна, да ось тых акцыяў пратэста, якія мы назіралі. Але я думаю, што ўсё ж такі ў пэўны момент былі задзейнічаны разнастайныя планы Расіі для таго, каб проста падштурхнуць гэту сітуацыю больш такое негатыўнае рэчышча і справакаваць нават сутыкненні. Тут можна ўзгадаць таксама і гэту гісторыю вельмі цьмяную з вагнераўцамі і іншымі баевікамі, якія так і не былі знойдзены ў Беларусі. Ёсць шмат сведчанняў такіх і інсайдерскіх, і па відэо бачна пра правакатараў, якія фіксаваліся падчас акцыяў пратэста ў першыя дні, што выклікала сутычкі такія вельмі хуткія з АМАПам, таму што сапраўды, ну, звычайна так не бывае падчас такіх пратэстаў, калі ў першыя дні ўжо ляцяць кактэйлі Молатава, б'юць АМАП і гэтак далей, гэтак далей. Зноў-такі падкрэслю, што такі план ён бы ніколі не спрацаваў, калі б ён не лёг на вельмі такую глноеную глебу незадаволенасці ў самой краіне. Спрацавалі таксама і новыя каналы камунікацыі, якія таксама раскачалі інфармацыйную прастору і пратэст, як тэлеграм-каналы разнастайныя і інтэрнэт-супольнасці. Магчыма, тут падключыліся таксама і разнастайныя заходнія спецслужбы, якія адпрацоўвалі свае інструменты уплыву на грамадскае меркаванне і натоўп, таму што, ну, сапраўды, калі адбываюцца такія крызісныя падзеі ў нейкай краіне, то ўзнікае вельмі шмат інтарэсантаў, якія спрабуюць вырашыць свае пытанні ці адтэставаць, нават пратэставаць свае нейкія новыя метады працы з апазіцыяй, з радыкальнымі элементамі, з грамадствам, адсачыць, якім чынам грамадства рэагуе на тыя ці іншыя інструменты ўздзеяння і гэтак далей. Таму я б тут, канешне, заклікаў не ўдавацца ў такую аднабаковую канспіралогію. Сапраўды, тут сыграла шмат фактараў, але мяркуючы вось па такіх шматлікіх даных і самой гісторыі апошніх 1,5 гадоў адносінах з Расіяй і той, што Расія гэта галоўны інтарэсант ці нават адзіны такі бенефіцыяр таго, што адбылося ў Беларусі, гэта дазваляе казаць пра тое, што нейкую ролю ўсё ж такі Масква ў гэтых беларускіх падзеях яна адыграла.
Ну вось не бяруся прачытаць нік, каб не пакрыўдзіць чалавека, узялі за моду пісаць невядома як сябе, але пытанне цікавае. Паверым, што ўвесь пратэст распрацоўка Крамля, але ж гэта прывяло да сур'ёзнага росту антыкрэмлёўскіх настрояў у беларускім грамадстве. Ну вось сапраўды неяк алагізм такі атрымліваецца. Ну, я, па-першае, не казаў, што пратэст распрацаваны ў Крамлі. Пратэст, ён, у прынцыпе, ўнутрыбеларускі. Я пра гэта вельмі, здаецца, выразна сказаў, што незадаволенасць расла беларускай улады ўжо вельмі даўно. Улада з гэтым амаль нічога не рабіла і хутчэй замоўчвала гэтыя працэсы ў грамадстве. Магчыма, што кіраўніцтва і ведала пра іх і пра настроі, таму што ўсё ж такі ўнутраная сацыялогія яна ёсць, і спецслужбы яны так ці інакш працуюць у краіне, але мала што насамрэч рабілася, каб знівеляваць вось гэта падзенне рэйтынгу. Пра антырасійскія настроі, ну, зноў-такі, гэта вялікае пытанне, таму што ў нас няма такіх дадзеных рэпрэзентатыўных сацыялагічных, каб пра гэта выразна казаць. Магчыма, такія настроі ёсць пасярод пратэстуючых грамадзян. В прынцыпе, тыя пытанні, ну, яны, конечно, не цягнуць на такую усеабдымнасць і рэпрэзентацыйнасць, але ўсё ж такі пытанні ў сяроддзі пратэстуючых яны ёсць. Там ёсць, канешне, негатыў у адносінах Расіі, таму што Пуцін падтрымаў Лукашэнку, гэта абсалютна відавочна, але калі мы паглядзім на, скажам, адсотак тых людзей, якія пратэстуюць у параўнанні з агульным насельніцтвам Беларусі ці колькасці выбаршчыкаў, то мы пабачым, што гэта вельмі нязначны адсотак беларускіх грамадзян. Нават калі браць там па максімуме дадзеныя па масавых акцыях, то гэта там адсоткаў 5 ад усяго беларускага насельніцтва. Таму казаць менавіта пра рост антырасійскіх настрояў, ну, я б зараз не браўся. Былі, канешне, такія спробы, я думаю, што якраз такі расійскіх укідаў, каб пратэстуючыя выкарыстоўвалі падчас сваіх маніфестацыяў трыкалор або там гвардейскую гэту стужку, але яны не прайшлі, і гэта якраз такі такое адно са сведчанняў, чаму расійскі сцэнар, ён калі і быў, скажам, распрацаваны і прыняты, то ён не атрымаўся канчаткова, таму што пратэст стаўся бел-чырвона-белы, што, канешне, не на карысць Маскве у любым разе. Вось, але зноў-такі казаць пра тое, што гэта прывяло да такіх ужо антырасійскіх настрояў, ну, я б не стаў. Ну, можа быць, сапраўды казаць, што ўсеагульны антырасійскі настрой з'явіўся, я б таксама не стаў, але ўсё ж такі я б сцвярджаў, што вельмі моцна ці узмацніліся такія настроі незалежніцкія. Менавіта на тое, што Беларусь павінна быць і заставацца незалежнай суверэннай краінай, першае, і другое, што не трэба, каб у нашыя унутраныя справы ўмешваліся як з захаду, так і асабліва з усходу. Ну, кансэнсус пра гэта быў раней. Калі ўзяць сацыялагічнае пытанне, якія, в прынцыпе, і я ў тым ліку удзельнічаў у такіх даследаваннях, то калі браць нашыя пытанні, пачынаючы з 2013 па 2015 год, яны паказваюць вельмі выразна рост такіх незалежніцкіх настрояў у беларускім грамадстве, і мы тады задавалі пытанне пра тое, з кім Беларусі трэба інтэгравацца і супрацоўнічаць, і давалі 4 магчымасці адказа: Еўрапейскі Саюз, Расія, адначасова Саюз з Расіяй і Еўрапейскім Саюзам, і, што цікава, 20% адказалі, што такое магчыма. І 4-я опцыя – гэта абсалютна незалежная краіна без усялякіх саюзаў і інтэграцыйных блокаў. Дык вось гэты апошні слупок, ён быў самым высокім, і там быў такі відавочны тренд на яго павышэнне. І вось як зараз памятаю, што падчас апошняга пытання 2015 года ён складаў 31,1%.
што перавышала, в прынцыпе, ўсе астатнія опцыі, і ён, падкрэслю, гэта тэндэнцыя была да нарастання, таму гэта не вынік, скажем так, падзеяў гэтай электаральнай кампаніі і пратэстаў, гэта тэндэнцыя, якая заўважалася ўжо ў беларускім грамадстве досыць даўно. Денис, ну я так разумею, что ваши экспертные оценки, ну и вот сур'ёзны выраз твару выклікаў давер у Екатерины, и она просит вас, каб вы отказали на такое пытанне. Як вы думаете, хотя б приблизно, колькі яшчэ Лукашенко будзе заставацца пры ўладзе? Ну, ведаеце, паліталогія не настолькі дакладная навука, каб рабіць прадказанні такія ў стылі Вангі. Палітыка і міжнародныя адносіны, яны вельмі падобныя на метэаралогію. Вот, як немагчыма зрабіць сур'ёзны такі надзейны прагноз надвор'я больш чым на 3 дні, таму што просто мадэль гэтага не дазваляе з-за таго, што вельмі шмат фактараў, там і паветра, глебы, цячэнні, там просто велізарная колькасць фактараў. Гэтаксама і ў палітыцы існуе агромністая колькасць палітычных суб'ектаў, грамадзяне, партыі, міжнародны кантэкст, і ўсе яны знаходзяцца у такім дынамічным руху. І палітыка, яна заўсёды такая, з аднаго боку, рэакцыйная. Гэта азначае, што нейкі адзін актар палітычны робіць крок, іншы актар вымушаны нейкім чынам на гэта адказваць. Часам узнікаюць вельмі такія непрадказальныя сітуацыі, якія там часам некаторыя называюць чорнымі лебедзямі, таму прадказаць, вот як яно павернецца, вельмі цяжка. Я б не браўся. Я магу некалькі фактараў называць, якія кажуць пра тое, што наўрад ці зменіцца сітуацыя палітычная ў Беларусі да канца, прынамсі, гэтага года. Так мне дазваляюць меркаваць, па-першае, тое, што ўлада Лукашенка кансалідаваў, у прынцыпе, сваю падтрымку. Пасля таго, як вот сітуацыя вельмі так варушылася, хісталася ў першы тыдзень пасля выбараў, мы пабачылі, што сістэма гэтая беларуская палітычная, яна мае вялікую трываласць, яна мае запас трываласці. Мы бачым, што расколаў у эліце, у кіруючай няма. Мы не назіралі ніводнага перабежчыка, скажем так, высокага ўзроўню, міністэрскага ўзроўню з улады да пратэстуючых. Мы пабачылі лаяльнасць сілавікоў, і больш за тое нават была задзейнічана армія, што ніколі ў Беларусі не адбывалася, і многія эксперты казалі, што гэтага і не адбудзецца, і гэта немагчыма, таму што армія, яна прызначана для іншага, і хутчэй за ўсё это выкліча пратэст у самым асяроддзі вышэйшых афіцэраў, але гэтага не назіралася зноў-такі. Мы пабачылі паспяховае праходжанне уладамі вось гэтай вельмі небяспечнай для іх вілкі з усеагульнай забастоўкай, усеагульным страйкам. Былі пратэсты сярод працоўных, але яны не прывялі да страйку, які б сапраўды быў такім вельмі сур'ёзным інструментам, які мог паўплываць на уладу і змянення палітычнай сітуацыі ў краіне. Мы пабачылі, што Расія выказала сваю падтрымку Лукашэнку, і фактычна Расія зараз гэта найбольш уплывовы актар, які з'яўляецца такім жалезабетонным бэкапам для Лукашэнкі, і, в прынцыпе, гэта яна нівелюе магчымыя любыя эфекты ад заходніх санкцыяў. Ну і плюс мы бачым таксама, што не адбылося ніякай трансфармацыі тых велізарных і беспрэцэдэнтных па маштабе і колькасці удзельнікаў акцыяў пратэста ў нейкі новы палітычны рух, нейкую кансалідаваную палітычную сілу, якая б вылучыла такіх палітычных лідараў або арганізацый, якія б улада бачыла ў якасці контрагентаў для перамоваў. Таму вось шэраг гэтых абставінаў, ну і плюс сам пратэст, ён трансфармуецца
змяняецца яго і геаграфічны ахоп, і зніжаецца колькасць яго ўдзельнікаў, трансфармуецца ў такое хаджэнне выхаднога дня. Таму я думаю, што ўсё гэта прывядзе да таго, што ўлада пачне працэс абяцаны канстытуцыйнай рэформы. Далёка не факт, што гэта канстытуцыйная рэформа прывядзе да змянення балансу улады ўплываў на карысць прадэмакратычных, скажем так, сілаў унутры краіны. Гэта будзе такі працэс, які могуць пакарыстацца, канешне, разнастайныя сілы, але тым не менш ён грунтоўна расклад сілаў унутры краіны не зменіць. Ну і калі ўжо спрабаваць так пальцам у неба прагназаваць, то я б даваў не менш за 2 гады беларускаму кіраўніку. Натуральна, што мы тут яшчэ можам разглядаць інтарэсы Расіі і паспекуляваць троху на тэму магчымых планаў Расіі змяніць беларускае кіраўніцтва, карыстаючыся той рэформай канстытуцыйнай, якая абвешчаная, і працэсам дэцэнтралізацыі ўладаў унутры краіны. Але зноў ж такі это такая спекуляцыя, якая заснаваная проста на нейкіх ашчушчэннях, а не на канкрэтнай фактуры. Дзяніс, яшчэ адзін момант. На пачатку вы яго так закранулі, але больш падрабязна хацелася б. ЗША не прызнала легітымнасць Лукашэнкі. Тым не менш, ЗША пацвердзіла, што плануе накіраваць надзвычайнага і паўнамоцнага пасла ў Беларусь. Тое ж самае і з еўрапейскімі краінамі. Зараз ужо павінен змяніцца пасол Францыі. У славацкай амбасадзе працуе часовы павераны. Літоўскі пасол праз пэўны час павінен мяняцца. І тут узнікае сітуацыя. Тая ж самая Літва, ЗША, Францыя. Францыя пакуль яшчэ не выказалася. Але скажем, не прызналі легітымнасць. І тут яны накіроўваюць, да прыкладу, пасла. Ці не накіроўваюць? І што тады з даверчымі граматамі? Паводле працэдуры дыпламатычнай, яна вельмі дакладная. Даверчыя граматы амбасадараў, яны ўручаюцца прэзідэнту краіны, і толькі прэзідэнту краіны, таму што амбасадар – гэта прадстаўнік дзяржавы дасылаючы пры прэзідэнце. Таму тут ніяк не абмінуць гэтую працэдуру. Канешне, прызначаны амбасадар можа прыехаць у краіну, але пакуль ён не ўручыць даверчыя граматы, ён не з'яўляецца, скажем так, ён не вызнаецца паўнамоцным кіраўніком дыпмісіі і амбасадарам у гэтай краіне. То бок, што гэта азначае на практыцы? Што ён не можа сустракацца з дзяржаўнымі асобамі. Ён не можа ездзіць па краіне і праводзіць нейкія сустрэчы з кім бы то ні было. Яму трэба гэтыя паўнамоцтвы, каб яны былі пацверджаныя кіраўніком дзяржавы. Могуць, канешне, еўрапейскія нейкія пэўныя краіны даслаць свайго амбасадара, проста як нейкі такі сігнал, але ён тут будзе сядзець у сваёй рэзідэнцыі, нічога не будзе рабіць. Тады губляецца, у прынцыпе, сэнс дыпламатычнага прадстаўніцтва. Іншая опцыя, што еўрапейскія краіны проста не будуць дасылаць амбасадараў, але будуць захоўваць дыпламатычныя адносіны з Беларусю на ўзроўні, напрыклад, шаржэ дэфэ, павераных у справах дыпламатаў, якія не акрэдытуюцца пры прэзідэнце, але зноў-такі іх узровень кантактаў тут таксама будзе досыць нізкі, і гэта негатыўным чынам паўплывае на саму працу дыпламатычнай місіі, дыпламатычнага прадстаўніцтва. Натуральна, што ніхто разрываць дыпламатычныя стасункі з Беларусю не будзе, для гэтага няма ніякіх падставаў, тут не адбываецца ніякіх вайсковых канфліктаў, не адбываецца нейкіх блакадаў, эмбарга і гэтак далей. Таму, хутчэй за ўсё, гэтага не адбудзецца. І фактам таго, што
амбасадары ўручаць свае даверчыя асобы прэзідэнту Лукашэнку, што б яны там не казалі, гэта якраз і будзе азначаць тое, што яны яго прызнаюць за дзейснага кіраўніка дзяржавы. Зноў-такі вось гэта фраза легітымнасць кіраўніка, яна ў міжнародным праве, гэта такое пустое паняцце. Гэта проста азначае стаўленне такое палітычна-эмацыйнае пэўнага кіраўніка і той палітыкі, якую ён ці яна праводзіць. У такім практычным рэчышчы, як я ўжо сказаў, гэта не будзе амаль што нічога азначаць, акрамя таго, што, можа быць, не будуць, і хутчэй за ўсё, не будуць Лукашэнку запрашаць на нейкія сустрэчы высокага ўзроўня, будуць абмяжоўвацца палітычныя, дыпламатычныя кантакты, але ніякіх такіх грунтоўных і сур'ёзных палітычных, эканамічных наступстваў для беларускага кіраўніцтва і Лукашэнкі ў прыватнасці, гэта не будзе несці. Ну што ж, паглядзім. Я думаю, што ўсё ж таки бліжэйшым часам нешта вырашыцца з паслом ЗША ў Беларусі і будзем бачыць па выніку, ці спраўдзіцца прагноз Дзяніса Мельянцова. Дзякуй вялікі, Дзяніс, за размову з намі. Тым, хто незадаволены, якіх экспертаў запрашае Еўрарада, я хочу нагадаць яшчэ раз, што мы хочам чуць розныя меркаванні розных людзей, розных экспертаў, а не толькі аднабаковасцю, не хочам ператварацца ў БТ. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў каардынатар праграмы «Знешняя палітыка Беларусі» Савета па міжнародных адносінах «Мінскі дыялог» Дзяніс Мельянцоў. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Слухайце і глядзіце нас. Беражыце сябе.